вечір. А ви топу не бачили? Ён мне вельмі патрэбны. Ой, я ж забылася. Ён вельмі заняты. Робіць падлік слоікаў з мёдам. Яго нельга адрываць. Так, а буслік дзе? Рмау! Привітання, Яна! Прывітанне, Рыся. Ой, Яна, а ты бусліка не бачила? Сама яго шукаю. А навошта ён табе? У мяне да яго вельмі важная справа. Рмау! У мяне таксама важная справа. А у мяне важнейшае. Мяне на баль запрасілі. І на яго трэба прыйсці з прынцам, каб танцаваць. І я вырашыла, што буслік якраз для гэтага падыходзіць. Ой, топа ж зараз вельмі заняты. Так, Яначка, і мяне на баль запрасілі. Спачатку я вырашыла запрасіць з сабой топу, але ж ён заняты. Тады вырашыла бусліка. Не, Рыся, запрасіць на баль бусліка – гэта моя ідэя. Ты просто подслухала мою ідэю. Хитранькая якая. І нічога я не падслухала. Я сама так придумала. Рыся, а може ти кого іншага запросиш? А яшчэ каго? Дзядуля дабрадзей не пойдзе. Ён же не зможа танцаваць. Ён же старенькі. Рыся, я тут подумала, што і бусліка на баль не трэба браць. А гэта чаму? А таму што ён маленькі, а там шмат гасцей, гучная музыка. Ён хутка стоміцца, своечасова спаць не ляжа. Ну і яшчэ захварэе, Рмау. Ой, тьфу-тьфу-тьфу, толькі не гэта. Яна, і што гэта атрымліваецца? Адзін прынц вельмі заняты. Ага, Другі старенькі. ага. А трэці маленькі. Так. А з кім вальс танцаваць? Ой, а на баль так хочацца. Я вельмі хочу сваю святочную сукенку усім паказаць. І я сукенку падрыхтавала. Пакуль што, не звыкла ў ёй хадзіць, але што не зробіш дзеля цудоўнага балю. Рмау. Ой, толькі напэўна ўсё прыйдзецца адмяніць. Нічога мы адмяняць не будзем, калі яшчэ такое запрашэнне атрымаем, а? А дзе мы прыйдзецца знойдзем? Яна, і як мы забыліся, што ў нас ёсць Данік. Чаму яго не запрасіць? Данік? Што ты? Я нават яму і прапаноўваць не буду. Ён жа такі сучасны. Які яму баль? Ды ад камп'ютара яго яшчэ паспрабуй адцягнуць. А мне здаецца, што Данік самы добры прынц. Зараз я яго запрашу. Так, а што? Можа, ты і праўду гаворыш? І я яго запрашу на баль. Рмау, хітруля ты, Янка. Ты ж не хацела. Гаварыла, што ён зусім не падыходзіць. А я перадумала. Так што давай разам запросім Даніка на баль. Ён жа сяброўкам не адмовіць. Лічу, што ён згадзіцца. Але ж з яго яшчэ трэба сапраўднага прынца зрабіць. Лічу, што ўдваіх мы справімся. Тады не будзем губляць часу. Паклічам сюды Даніка. Ага. Дзяўчынкі, ды растлумачце падрабязней, куды вы мяне цягнеце? Не цягнем, а запрашаем. Ой, Данік, табе вельмі спадабаецца. Ты будзеш сапраўдным прынцам. Прынцам? Ого. Ды які ж з мяне прынц? Нічога, мы тебе трошки павучым. Так. Там же яшчэ і танцаваць прыйдзецца. Так, бальныя танцы. Я не умею. Сучасныя магу, і тое дыскатэкі мне не вельмі падабаюцца. Данік, а мы цябе павучым. Гэта ж дзеля лепшых сябровак. Ну, добра, калі дзеля лепшых сябровак, тады можна. Ну, чаму там трэба навучыцца? Дзякуй, што згадзіўся пайсці з намі на баль. Ты вальс умееш танцаваць? Калі трэба, навучуся. Пагляджу ў камп'ютары відэаўрокі і вывучу. Раз, два, тры, раз, два. Сама галоўнае, трэба навучыцца не наступаць на ногі тваёй дамы. А дамамі будзеце вы.
Усё правильно зразумеў. Дык давайте зараз і патрэніруемся танцаваць вальс. Раз, два, тры, раз, два, тры, раз, два, тры. Ой, пачнём. 3-4, пачалі. Раз, два, тры, раз, два, тры, раз, два, тры, раз, два, тры. Яночка, калі Данік будзе з намі трэніравацца, мы вельмі рызыкуем. А гэта чаму? Ён можа таптаць нам ногі яшчэ да пачатку балю. А што ж тады рабіць? А патрэніруйся з якой-небудзь цацачнай прынцэсай. Няхай будзе гэта. Раз, два, тры, раз, два, тры, раз, два, тры, раз, два, тры. Раз, два, тры, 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 раз, два, тры. Фух, заблытаўся. Ну, як я вам? Атрымаўся з мяне прынц? Не зусім. Гэта чаму? Галоўнае, трэба памятаць правіла балю. Прынц пасля танца павінен пакінуць сваю даму на тым жа месцы, дзе і пачынаўся танец. Фух, не так проста быць сапраўдным прынцам. І калі мы ідзём з табой, прыйдзецца танцаваць спачатку са мной, а потым з Рысей. Не-не-не, спачатку са мной, а потым з Янкай. Добра, буду танцаваць. Толькі каб вас не падвесці, мне трэба многа трэніравацца. Данік, а ты ж яшчэ ў прыгожым касцюме з бабачкай павінен быць. Ой, дзяўчынкі, задалі вы мне заданняў. Затое усім карысць. І падарожжа ў часе, і новыя веды. А самае галоўнае, што ты дапаможаш сваім лепшым сяброўкам. Ну, добра, давайте дамовімся. Вы зараз глядзіце мультфільм, а я яшчэ пакуль патрэніруюся танцаваць. Давайте. Раз, два, тры, раз, два, тры. Ой. А зараз час мыць тварыкі, чысціць зубкі і класціся спаць. Танцевальных снов усім. Дабранач. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай,